Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 15 лютага. Сёння мы раскажам пра новы праект музея беларускага Палесся. Разгледзім абажуры з грыбоў, прапануем да прагляду цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і павіншуем гурт Наві Бэнд з юбілеем. Адкрыты форум эксперыментальных пластычных тэатраў Беларусі «Пластформа-2019» працягваецца гэтымі днямі ў Мінску. Гэта пляцоўка для эксперыментальнай творчасці, дзе драматычны тэатр перасекаецца з сучаснай пантамімай, харэаграфіяй і пластыкай. Упершыню ў ім удзельнічаюць калектывы з Аўстрыі і Кітая. Ёсць у афішы і праекты з Чэхіі, Ізраіля, Расіі і Польшы. Але пластформа не абмяжоўваецца толькі пастаноўкамі. У яе межах таксама праходзяць лекцыі і майстар-класы. Завершыцца форум вечарам сучаснай харэаграфіі з удзелам беларускіх артыстаў. Акрамя таго, з 1 сакавіка ў кінатэатры «Ракета» пакажуць фільмы пра сучасны танец. Больш пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Выстава «Сямейны альбом» прысвечана дынастыі вядомых беларускіх жывапісцаў Масленікавых. Адкрылася ў гістарычны музей. Сваю творчасць яны прысвяцілі роднай Беларусі. Заснавальнікам стаў Павел Васильевич Масленікаў, якому зараз поўнілася б 105 гадоў. Яго творчая дзейнасць паўплывала на развіццё пейзажнага жанру ў беларускім мастацтве. У 60-е гады ён быў рэктарам Акадэміі мастацтваў, тады тэатральнага інстытута. Работоспособность, трудолюбие и любовь к природе. Вот это, потому что он меня с раннего детства таскал, даже когда я еще не рисовал, просто с собой на этюды, я там бегал вокруг, потом начал рисовать. Потом Павел начал с 5-летнего возраста с нами ездить вместе, тоже там мазался весь краской. И вот это вот как бы оно вроде и никто никого не заставлял, но это с годами появляется потребность в этом. Можно назвать, что мы работаем в одном направлении, классическом, с какими-то подразделениями того, что дед больше импрессионист, постимпрессионизм, может быть, даже, то есть такая экспрессия. Отец, как я называю, романтик, более лирические сюжеты у него всегда, то есть пейзаж такой с настроением, с какой-то задумкой. Я стараюсь вот совмещать эти два направления, потому что действительно отец и дед, они абсолютно разные художники. Вот, отец еще замечательный портретист, он очень любит этот жанр. Вот, поэтому моя задача найти некий баланс, некую золотую середину и вот в этом направлении двигаться. На выставе прадстаўлены работы з сямейнай калекцыі, дзе кожны з мастакоў Масленікавых, сын Уладзімір і ўнук Павел працягваюць сямейныя мастацкія традыцыі, але кожны ў сваім стылі і тэхніцы. 6 сакавіка на сцэне брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы прадставіць літаратурна-музычную кампазіцыю «Завея», прымеркаваную да 220-годдзя з дня нараджэння Александра Пушкіна. Аповесць Пушкіна прачытае народны артыст Расіі Яўген Князеў пад аркестровую сюіту кампазітара Георгія Свірыдава у выкананні сімфанічнага аркестра тэатра пад кіраўніцтвам Александра Сасноўскага. Музей беларускага Палесся сёлета прэзентуе праект «Таямніцы пінскай зямлі», прымеркаваны да акцыі «Пінск. Культурная сталіца Беларусі». Штоквартальна ў ім будуць экспанавацца скарбы, знойдзеныя падчас раскопак у рэгіёне. Усе экспанаты захоўваюцца ў фондах, публіцы іх прэзентуюць упершыню. Чакаецца, што першую калекцыю знаходак прадставяць у сакавіку. Акрамя таго, у музеі выстаўлены афіцыйныя атрыбуты культурнай сталіцы цяперашняга года. Сертыфікат Міністэрства культуры, прысваенне гораду ганаровага статусу, герб Пінска і сімвалічны ключ з гербамі ўсіх культурных сталіц Беларусі. Тэматычныя выпускі газет, фатаграфій, сувеніры і іншыя прадметы, звязаныя з акцыяй. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Унікальныя абажуры з грыбоў робіць адна бельгійская кампанія. І гэта не толькі новы прыклад экадызайна, але і безадыходная, экалагічная і малазатратная вытворчасць. Гэты трохі непрыгожы абажур – новы прыклад экадызайна. Зроблены ён з міцэлію, вегетатыўнага цела грыбоў. Такія абажуры стварае брусельская кампанія, якая вырошчвае вешанкі і цыкорый. У экадызайне з'явілася новая тэндэнцыя, паколькі ўзнік новы дыялог паміж спажыўцамі і дызайнерамі. Спажыўцы становяцца адказныя, купляюць экалагічныя рэчы. Працэс вырабу абажураў пачынаецца са збору кававай гушчы, з якой робяць сумесь для вырошчвання грыбоў. Адходы грыбной вытворчасці перапрацоўваюць. Адна частка ідзе на вырошчванне цыкорыю, а другая – на падрыхтоўку матэрыялу для абажураў.
Масе надаюць адмысловую форму і высушваюць, каб спыніць рост грыбоў. Атрыманыя абажуры не плавяцца пры награванні і не прапускаюць ваду. Кампанія лічыць свае абажуры унікальнымі і прадае іх ад 115 до 280 еўра за асобу. Таксама грыбны матэрыял падыходзіць для стварэння кветкавых гаршкоў, упакоўкі, для гукаізаляцыі і нават вытворчасці будаўнічай цэглы. Музыкант Тимур Сергіеня падрыхтаваў для беларускай публікі цыкл канцэртаў пад агульнай назвай «32 сонаты для фартэпіяна. Людвіг ван Бетховен». 8 з 9 канцэртаў можна будзе паслухаць заўтра ў Брэсцкай абласной філармоніі. У 70-х гадах Тимур Сергіеня быў бадай самым знакамітым хлопчыкам Мінска, а пасля і ўсяго Савецкага Саюза. У 4 гады ён выступаў перад публікай з фартэпіяннымі творамі ўласнага сачынення. У 7 гадоў выйшаў на сцэну з мінскім камерным аркестрам. У выкананні маэстра заўтра прагучаць сонаты ад 27 до 29. У беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры заўтра пакажуць спектакль «І не намі та прыдумана» паводле п'есы Дмітрыя Багаслаўскага «Не чыпар». Гэта дарожная п'еса, пазначаная аўтарам па аналогіі з дарожным фільмам, у якой народнай мовай з добрым гумарам проста і мудра распавядаецца пра жыццёвы шлях чалавека, які мае свой сакральны сэнс, пра верных пасажыраў і невыпадковыя сустрэчы ў яго лёсе. Рэжысёр-пастаноўшчык Дзяніс Паршын. Заўтра на Беларусь-3 вядучыя фальклорнага шоу «Спявае Беларусь» Ларыса Мятлеўская і Сяргей Выскварка прапануюць далучыцца да спрадвечных народных спеваў. Гэтым разам яны завіталі ў госці да народнага ансамблю песні і музыкі «Шчодрыца». У рубрыцы «Скарбонка гісторыі» этнакультуролог Іван Крук распавядзе пра значэнне беларускага арнамента. «Спявае Беларусь» глядзіце заўтра ў 11:20 на Беларусь-3. Сонейка ды месяц понад лесом ходить, хлопец да дзяўчыны, што да жора ходить. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Тэатр імя Якуба Коласа заўтра прапануе да прагляду сямейную драму «Апошняя» паводле твора Максіма Горкага у перакладзе Кузьмы Чорнага. Напісаная на пачатку 20-го стагоддзя, гэта п'еса і зараз вядзе актуальную размову пра сям'ю. Ці ўсведамляюць бацькі, якую маральную спадчыну пакідаюць яны сваім нашчадкам. Прайсці шляхам герояў, пакутаваць з імі і даведацца, ці здолеюць яны аб'яднацца пад адным дахам, вы зможаце ўжо заўтра ўвечары. У Гродненскім музеі гісторыі і рэлігіі адкрылася выстава паміж усходам і захадам, якая адлюстроўвае ўплыў заходніх і ўсходніх традыцый хрысціянства на самабытную беларускую школу сакральнага мастацтва. На ёй прадстаўлены прадметы 17-го пачатку 20-го стагоддзяў, кнігі каталіцкія, праваслаўныя і уніяцкія абразы, сакральны жывапіс, скульптура і літургічнае адзенне з фонда установы. Усе яны створаны беларускімі майстрамі. Экспазіцыя ўжо дэманстравалася ў Санкт-Петербургу, дзе яе наведалі больш за 7000 чалавек. У вялікай зале Гродзенскага музея яна будзе працаваць да пачатку мая. Чарговая праграма аўтарскага праекта пісьменніка і публіцыста Навума Галькаровіча «Суразмоўцы» прысвечана 26-й мінскай міжнароднай кніжнай выставе кірмашу. Героем спецыяльнага выпуску стане пісьменніца Алена Брава. Глядзіце заўтра а 8 вечара на Беларусь-3. Я лічу, што гэта добра, калі ёсць пра што паспрачацца ў творы, бо ў рэшце рэшт пра спрэчку нараджаецца ісціна. Заўтра на сцэне абласнога тэатра драмы і камедыі імя Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча ў Бабруйску Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі прадставіць два спектаклі «Мне не сорамна» і «Паляванне на сябе». Першы пазначаны ў афішы больш чым казка і прызначаны для юных тэатралаў. Рэжысёр Кацярына Аверкава паставіла яго па творы расійскага дзіцячага пісьменніка і драматурга Льва Устінава. Другі па матывах п'есы «Качынае паляванне» Александра Вампілава пра тых, хто лічыць сябе дарослым, а на справе аказваецца дзіцём. Увасобіў спектакль на беларускай сцэне украінскі рэжысёр Стас Жыркоў. Прэм'еру спектакля «Тры прыгажуні» па аднайменнай п'есе расійскага драматурга Валянціна Краснагорава заўтра прадставіць Магілёўскі абласны драматычны тэатр. Гераіні спектакля «Тры сяброўкі, разумніцы і прыгажунні», на жаль, адзінокія, вырашылі кардынальна змяніць свой лёс і знайсці спадарожнікаў жыцця.
А так як дзеянне адбываецца ў нашы дні, то звяртаюцца яны не да дапамогі свацці, а да сучасных тэхналогій. Пастаноўка пераконвае, што ўзрост не з'яўляецца перашкодай для шчасця і кахання. Заўтра на Беларусь-3 выйдзе тэлеверсія рамантычнай оперы «Михаил Клеофас Агінскі», невядомы партрэт кампазітара Олега Залётнева і аўтара лібрэта Сергея Макарэя. Упершыню яна была прадстаўлена публіцы ў 2013 годзе ў маладзечні артыстамі маладзёжнага музычнага народнага тэатра Маладзечынскага музычнага каледжа імя Агінскага. А ў 2015 годзе, у год 250-годдзя з дня нараджэння князя Михайла Клеофаса Агінскага, адбылася яе вялікая прэм'ера. Оперу «Михаил Клеофас Агінскі. Невядомы партрэт» глядзіце заўтра ў 22:45 на Беларусь-3. Я ведаю ад здрады да магілы, ёсць толькі крок, а боль таго няма. У мастацкай галерэі Михаіла Савіцкага адкрылася рэтраспектыўная выстава «І даўжэй за стагоддзя доўжыцца дзень», прысвечаная народнаму мастаку Беларусі, графіку і жывапісцу Георгію Паплаўскаму, якому сёння споўнілася 88 гадоў. Увазе наведвальнікаў прадстаўлена больш за 80 твораў, пачынаючы з 1960-х гадоў. Тэмы самыя розныя: Вялікая Айчынная вайна, біблейскія сюжэты, падарожжа па Мексіцы, Індыі, Казахстану і Італіі. Пазнаёміцца з імі можна да 3 сакавіка. І яшчэ, заўтра самы рамантычны калектыў Беларусі, гурт «Наві Бэнд», адзначыць сваё 5-годдзе вялікім сольным канцэртам у адным са сталічных клубаў. Мы сустрэліся з дуэтам напярэдадні, каб павіншаваць і даведацца пра адметнасці юбілейнага вечара. Сябры, мы віншуем вас яшчэ з дзіцячым юбілеем, але 5 гадоў для «Наві Бэнд» – гэта час дарослых, важных дасягненняў, таму 5 найбольш значных з іх для вас. Нашыя сустрэчы з табой. Добра, няхай гэта будзе першы наша сустрэча, таму што з яе ўсё пачалося. Канешне. Гэта галоўнае. Нараджэнне Мацея. Гэта вельмі важнае дасягненне за 5 гадоў, я лічу так. Тое, што мы змаглі сабраць сваю публіку, аўдыторыю, якая верыць у нас і працягвае расці. Я ўсё ж такі маю права ганарыцца, што ўпершыню беларуская мова прагучала шмат дзе больш. На конкурсе Еўрабачання яе шмат хто пачуў і вывучаюць нават многія замежныя. Таму што ім спадабалася наша мова, нашыя песні. За гэтыя 5 год мы сабралі добрых, правільных і патрэбных людзей, прафесійных людзей побач. А дарэчы, да Еўрабачання і пасля яго, ці існуе для вас пэўная мяжа? Не хачу гаварыць, што гэта мяжа. У мяне ў галаве гэта як просты этап, і мы ідзем далей. Гэта такі вектар, які працягвае быць. Таму што да Еўрабачання у нас таксама было шмат выступленняў, паездак. Былі канцэрты, былі выступы, але гэта быў штуршок. Момант, ад якога мы адштурхнуліся і працуем далей. Удзел у Еўрабачанні гэта поспех, але ён не заўсёды спрыяе новым дасягненням. Не, наадварот, у нас прачнулася жаданне працаваць яшчэ больш. Для нас гэта было дакладна. Мы нават калі ішлі на Еўрабачанне, мы разумелі, што пасля конкурсу мы не маем магчымасці спыняцца, мы павінны працаваць. Мы за гэтыя 2 гады адпачывалі толькі аднойчы. Ну так. Мы працягваем выпускаць песні, планаваць розныя канцэрты, фестывалі, таму справа працягваецца. Мне заўсёды падавалася, што ў творчасці вы не імкнецеся паспяваць за тым, што модна ды папулярна. Мы, канешне, пішам музыку так, як мы адчуваем, але мы, канешне, у курсе артыстаў усіх жанраў. І для нас гэта вельмі важна адчуваць, хто зараз number one. А ці можаце згадаць момант, калі атрымалі найбольшую эйфарыю ад выступлення? Для мяне гэта было, калі толькі мы вярнуліся пасля Еўрабачання. Так, гэта канцэрт для ратушы, гэта быў дзень Швецыі, і мы сабралі там вельмі шмат людзей. Гэта быў наш першы выступ пасля Еўрабачання, 3 чэрвеня, я памятаю. Так, было вельмі шмат людзей, і гэта быў вельмі моцны выступ. Нам спадабалася, мы атрымалі неверагодную асалоду і падтрымку ад людзей. Сустракалі нас вельмі крута, і гэта было вельмі прыемна.
Прыхільнікаў сярод беларусаў у вас шмат, а за межамі нашай краіны. Так, ёсць паўсюль, ёсць у Расіі, ва Ўкраіне, у Польшчы, ёсць і ў Галандыі, і ў Швецыі, нам кожны дзень пішуць з розных краін, і гэта, канешне, можна прасажыць нават па лічбавых продажах. Людзі купляюць песні, слухаюць. Недаўна мы ездзілі з канцэртамі, быў акустычны такі невялікі тур у еўрапейскіх гарадах, і збольшага гэта былі замежныя слухачы, нам прыходзілася весці канцэрты па-англійску. І вельмі класна, што былі людзі, якія падыходзілі да нас пасля канцэрту і казалі, што дзякуючы вам мы пачалі вывучаць беларускую мову. У гэты момант ты адчуваеш, што ты зрабіў нешта вельмі важнае. А як часта сыну спяваеце калыханку? А мы кожны дзень спяваем яму, таму што нам трэба рыхтавацца да канцэрту, нам трэба штосьці новае мы пішам, разбіраем, альбо проста спяваем. Ён заўсёды з музыкай. Ён разумее, што ёсць музыка, што ёсць рытміка, што ёсць гітара і фортэпіяна. Ён ужо танчыць, калі чуе. Мы ўсё лета з ім каталіся па ўсіх нашых фестывалях. І ЗША мы леталі таксама з ім. Такое адчуванне, што яму трэба хутка ўжо пашпарт змяняць, чалавеку года няма. Ён такі ўжо у нас класны вандроўнік. Дзякуй, сябры, да сустрэчы на юбілейным канцэрце. Да сустрэчы. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.